Цяжка неяк увогуле даць адзнаку гэтай сустрэчы. Ведаеце, з нашага боку намаганне, каб райвыканкам, Мазалаўскі сельскі савет зрабіў нейкія пэўныя крокі насустрач хаця б выкананню свайго чалавечага абавязку. Мы нагадваем пра гэтыя абавязкі. Потому что не так давно мы там были, мы бачили парэшткі, мы зрабілі адмысловую магілку, зрабілі тое, што мы маглі ў рамках таксама дазволенага. Тое, што мы маглі сабе дазволіць, каб не выклікаць нейкія нараканні. А тое, што мы спыталі, парэшткі ў іх ляжаць на тэрыторыі сельскага савета. І не сказана, дзе і ў якім стане яны ляжаць. І колькі яны яшчэ будуць ляжаць. І колькі часу ім яшчэ, это ўжо колькі гадоў прайшло з 39-го году, і яшчэ колькі гэтым бедным косткам, дастаным з зямлі, ляжаць для таго, каб быць урачыста пахаванымі і каб ім была аддадзеная патрэбная вот эта людскасць, чалавечнасць. Гэта меня настолькі ўразіла, што ім так спакойна яны ставяцца. Ім главное ў рамках заканадаўства павінны быць пастановы. Мы павінны звярнуцца спачатку туды, сюды, раз туды. Гэтыя з тымі звяжуцца, тыя з гэтымі звяжуцца. А потым, мала таго, нам выявілі прэтэнзіі, чаму не сведкі гэтым родныя вот гэтых бедных забітых займаюцца гэтымі пошукамі. Нам якая быццам бы справа. Ведаеце, тут увогуле слоў няма. Яны рабілі выгляд прыдрэннай гульні, добры выгляд. Як бы што яны вот на сустрач, вы напісалі, мы прыехалі. І што? Мы нават распісаліся, што мы прысутнічалі на сустрэчы. Ім повод наступную паперку пакласці на стол старшыне райвыканкаму, ці яшчэ куды, і справаздачыцца. Всё, мы гэта зрабілі, мы паразмаўлялі, мы сустрэліся. А там яны дурні самі не ведаюць, што хочуць. Мы добра ведаем, што мы хочам. Мы хочам, каб памяць аб забітых падчас сталінскіх рэпрэсій жыла у народзе, каб гэтае месца было ўшанавана.